што ідзе, ну, ідзе ад цябе. Мне зараз чамусь хочацца прачытаць верш, які называецца «Слава Ісусу Хрысту». І гэта не верш, а ліст. То есть Слава піша Ісусу Хрысту. Першы радок закрэслены в этом верше. Гэта выглядае так. «Здравствуй, Господи наш Иис». Закрэслена. Добры дзень, Езу. Бацюшка задаў на ўроку пісаць табе ліст. Вось і я за цябе лезу. Баба Стэфа гавора, што ты памёр, а пасля ўваскрос, і цяпер усё можаш. І што ты нават лепей, чым Дед Мороз, бо ты Сын Божий. У меня все добра, хотя с сентября я живу в деревне. Вельмі сумую за пацанамі з двора і баюся клявачага пеўня. ЗБ, калі шчыра, мой самый нелюбимый предмет. Батюшка лае нас с Садиком, что не умеем креститься. Радюка называем нехрист и Мохаммед, а девчонок, которые у бруках, зове блудницы. Что еще рассказать тебе? Про двойку по МРБ я сдал календарь природы за прошлый месяц. Як девчонок на дискотеце мы обливали. Обливали, в сенсі. Як девчонок на дискотеце мы обливали. Як мы с Тадиком Рудька хотели побить, але не споймали. Карацей, грахі ёсць, хотя мне всего только 10. Батюшка кажа звонок, і каб я здаваў, так што бліжэй да справы. Так зрабі, каб маму не пазбаўлялі бацькоўскіх праў, каб не было падставы. Прабач, калі я оторвал от серьезных справ. Твой, закрэслена, раб Станислав. И подпись «Смотрел отец Николай». Дзякую. Его ў вочы душа са смерцю. Да думкі думка, дарога вечнасць. Адкіну клонкі, прыму галечу. Такая стома, такая ўзлёта, чужыя ў дома, да слоты слота, да цемры цемра, да зораў зоры. Усходзіць вера, заходзіць змора. І вусны ў вусны, і сэрца ў сэрца, не, даруйце, і сэрца ў сэрца маёй сусвету зляцець памерці. Мой Божа, дзе ты? І вусны ў вусны, я вусны ў вусны, з табой таемным пойду і вярнусь, як зерне у зерне. Хай будзе так. А насамрэч, хацелася б любіць, цаніць, шанаваць і заўважаць, прыкмячаць адно другога не тады, калі трэба развітвацца. Неяк сталася, што гэта у нас закон ці што. А вось пакуль мы ёсць, пакуль сапраўды можна глядзець вочы ў вочы, сэрца ў сэрца, даланя да далані, думка ў думку. І, Божа мой, так шкада, калі святлыня сыходзіць з паэзіі. Хай не даруюць маладзейшыя, але трошкі балюча і цёмна у сярэдзіне мудрасці, у сярэдзіне цішыні, узлётнасці, вельмі тайнага яднання з нечым, чаго мы не бачым, не можам памацаць, узнікае бледота, якую мы і так запаланілі свет. Давайте вернемся до Богдановичевой силы и красы. Вельмі хацелася. Дзякую. Особливо читать я еще не умею, но не стала. Гэта няясны свет. Раптам адхлыне час. Браце, маўчы, маўчы. Падае сэрца ў дом. Гэты вар'яцкі дом сочыць нязгасны зрок. Падаюць сэрцы скрозь, іх паглынае плынь. Крохкая хвілі скон, мроецца водгук дзесь. Нас нам вяртае плынь, поўнымі нечых слёз. Дзе наш сапраўдны дом? Веяў азораны взлёт. Вымавіцца не ўзнак слоў патаемны сэнс. Вецер патуе, ці з горкай не высахне смага. Але не кіне вада намываць адлюстроўкі. З нейкіх узмежжаў, куды не сягае развага, колішні смутак вяртаецца уздыхам палёгкі. Смее між хвілямі водсвет нечых паглядаў, любых, нязнаных, асмужаных даллю абліччаў. Нешта няўчутнае просіць, не просіць спагады. Нешта няўцямнае некуды кліча, не кліча. Бог помач вандроўным, край цяжкіх няроўных і скрутны віток утрапення. Прыхісткі цяпельцы, якія стапельцы балююць у сподзе скляпення. Пад рэшткамі даху, мярцвелага гмаху, віно, заліванае злівай, ды з крухаю нашай, пагібелі інакшай, палітасці немажлівай. А гібель па прыцемных кроках вальцуе, мой рыцар, шалік звяровых табе не пасуе. Між танцамі, без турботы, што права ўжо злева, гішпанскі замок залаботик, твоя каралева. Адно аднаго паканаўшы, як свята воскросім, а заўтра пагібель інакшай папросім. А хто гэта плача? А што гэта значыць? Бяздонне за выбітым шклом, капельныя святы, пахмельныя страты, глядачыя твержы на злом. А ўскрайкамі зроку, праз пошугі мроку блукаюць размытыя шпілі. І млосна на мізе у гэтай адлізе, і ў ёй кацянятаў тапілі. Сталь. Ці адвага, ці адліга, па раскрышаным крышталь, па раз'ятраным. Па раз'ятраным вуголлі, па гадзінах, басанож. Можа, станцецца ліха, можа, выжыве у шалі. Як на жаль, як на туле, не на смерть даруйте дождь. Пра шамрок ці аір. Ёсць у булках раскоша сустрэчы, незнарок у чацвер. І прамень заблуканага сонца у пражылках дажджу. І няўзнак прашаптанае слоўца, што закружыць душу. Ёсць раскоша сцяжынаю крочыць, наўздагад, напавер. Ёсць усё, што бывае аднойчы, толькі тут і цяпер.